У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Пан з вами.
любіў Езус. Сабірае нас сёння у нашым парафіяльным вячэрніку, каб паказаць нам яшчэ раз праўду аб тым, што Бог ёсць любоў. І найважнейшае ў жыцці гэта любіць Бога, любіць бліжняга і самога сябе. Парафіяльная ўрачыстасць гэта знак удзячнасці Богу за асаблівага апекуна, святога Яна Евангеліста. Кожны дзень прыходзім у наш касцёл, можа, часамі ўжо не звяртаем увагу на гэты образ нашага апекуна. Сёння асаблівым чынам хочам паставіць яго ў сэрцы кожнага з нас, з удзячнасцю за яго веру, за яго любоў. Молімся і просім добрага Бога, каб менавіта тую дарогу, якую Ён нам паказвае, кожны з нас у нашай парафіі абіраў сабе як дарогу да збаўлення, дарогу любові, вернасці і цярпялівасці пры Богу аж да смерці. Вельмі мы радыя, што нашу парафіяльную ўрачыстасць разам з намі падзяляюць браты-святары. Вельмі сардэчна вітаю айца Сергея, который будзе ўзначальваць гэтую святую цэлебрацыю і праводзіць да нас Божае Слова. Вітаем сардэчна айца Юрія, айца Пётра, айца Алексея і таксама айца Олега і Владимира, которые заняли место, што, правда, з другого боку, але таксама наши цудоўныя святары, которые служаць. Вас, дарагія браты і сёстры, вітаем на гэтай урачыстасці, дзякуючы за вашу прысутнасць. Просім айца Сергея маліцца за нашу парафію, каб мы, слухаючы Божае Слово, асабліва навучанне святога Яна Евангеліста, умелі і хацелі паводле гэтага слова жыць. Отец Сергей молится за нашу парафию, ksiądz Олег молится за померлых, святой памяти Ядвигу, Эдварда, Александра, Ивана, Янину и Станислава, а ksiądz Владимир молится за Агату и Соню и Марию о потребных ласках и Божьем благословении. Teraz prosim Pana Boga za все наши грехи, как мы годно склали эту наисвятейшую ахвяру. Spowiadajcie. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутny i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Грешна себе, грехи и свету,
Змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету. Прийми моление нашее, яки сядешь праворучайца. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалене Бога Отця. Молимся. Усемогутный Боже, Ты про святого апостола Яна открыл нам таямницу Твоего спрадвечного слова. Просим Тебе, освяти наш розум, как мы зразумели и полюбили обвешенную им науку. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Пачатак першага паслання святого апостола Яна. Умілаваныя, тое, што было ад пачатку, што мы чулі, што бачылі сваімі вачыма, на што глядзелі і да чаго дакраналіся нашыя рукі пра слова жыцця. Бо жыццё аб'явілася, і мы бачылі, і сведчым, і абвяшчаем вам гэтае вечнае жыццё, якое было у Айца і аб'явілася нам. Тое, што мы бачылі і чулі, абвяшчаем і вам, каб і вы мелі еднасць з намі. А наша еднасць ёсць з Айцом і Сынам Ягоным Езусам Христом. І гэта пішам мы, каб радасць наша была поўнай. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Шматлікія виспи, бабакайте навокол яку, справедливості права, основа якого трону. Радуйтеся в Пану, Пана всей земли. Небесы обвещают Его справедливость, и все народы бачат Ягоную славу. Радуйтеся в Пану, Светло сяет для справедливого, и радость для праведных сердцем. Радуйтесь, справедливые в Пану, и дякуйте Ему на успомин Ягоной святости.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. Тады пабегла і прыйшла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго». Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам. Другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў услед за ім і Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу, і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў і паверыў. Гэта слова Пана. Дайте мне с подставкой микрофон, бо я люблю руками махать. Третий день октавы Божьего народжения мы отмечаем урочистость святого Яна, апостола и евангелиста. Як узгадав ксьондз Андрей, ксьондз Пробашч, это той, кого любил Иисус. Варто звернуть увагу на это выказывание, якое некалькі разоў сустракаецца у Евангелии. Вучань, якога любіў Езус. Так ён кажа сам пра сябе. І тое, што ён падкрэсліў у сваім Евангелі, што Езус любіў яго, не азначае, што Езус не любіў іншых вучняў. Але Ян хацеў бы звярнуць нашу увагу на тое, наколькі каштоўным было менавіта для яго тое усведамленне і тое веданне таго, што Пан яго любіць. Езус любіць мяне. Бог мяне любіць. Чалавек, які ўвесь час носіць гэтае слово ў сваім сэрцы, жыве зусім іншым жыццём. Жыве з вераю тое, што ёсць нехта, хто заўсёды яго любіць, хто клапоціцца пра яго, клапоціцца пра шчасце і дабрабыт. Але адкуль такое усведамленне таго, што Бог цябе любіць? І варта звярнуць сёння ўвагу на першае чытанне. У гэтым кантэксце оно вельмі красамоўнае. Ян прадстаўляе сябе і іншых апосталаў як відавочцаў, як сведкаў любові
Пана Бога да нас. Кажа, абвяшаем вам тое, што было ад пачатку, што мы чулі, што бачылі сваімі вачыма, на што глядзелі і да чаго дакраналіся нашыя рукі, пра слова жыцця. Бо жыццё аб'явілася, і мы бачылі і сведчым. Абвяшаем вам тое, што было ад пачатку. А што было ад пачатку? Вечны Бог. Перш чым быў створаны свет, ён ужо існаваў. І існаваў адзіны у Святой Тройцы. Бог Айцец, Сын Божий і Дух Святы. Абвяшаем вам тое, што чулі пра слова жыцця. На працягу усіх стагоддзяў, пачынаючы з часоў Эдэнскага саду, Бог паступова адкрываў людзям свайго сына-збаўцу. Паліце, увесь стары запавет абвяшчаў яго прыйсце ў свет. Апосталы ведалі гэтае слова. Яны чулі пра слова жыцця. Слова, якое кожнаму з нас дае жыццё і ў тым жыццё вечнае. Далей абвяшчаем пра тое, што бачылі сваімі вачыма, на што глядзелі, да чаго дакраналіся нашыя рукі. Гэта азначае, што мы не распавядаем пра тое, што нам нехта сказаў, ці мы там прачыталі ў нейкіх кнігах, але як сведкі мы распавядаем пра тое, што самі перажылі. А такія паказанні сведкаў, якія гэта бачылі, якія гэта перажывалі, яны вельмі каштоўныя і заслугоўваюць даверу. Абвяшаем, што вечнае жыццё, якое было ў Айца і аб'явілася нам, тое, што мы бачылі і чулі, абвяшаем вам, каб і вы мелі еднасць з намі. А наша еднасць ёсць з Айцом, Сынам Ягоным Езусам Христом. Калі Бог дае камусьці ласку, добро, таленты, то не хоча, каб ён захаваў гэта толькі для сябе, але хоча, каб чалавек дзяліўся гэтым, нёс гэта іншым, стаў сведкам гэтай Божай любові. Гэта і зрабіў Ян Апостал. Пішучы сваё Евангелие, ён хацеў падзяліцца з хрысціянамі усіх стагоддзяў любоўю, якую сам адчуў ад Пана Езуса. Ён жадаў, каб і мы пазналі Божага Сына, як ён аб'явіўся Слова, якое сталася целам і пасялілася сярод нас. Пішам гэта, каб наша радасць была поўнай. Так заканчваецца сённяшняе першае чытанне. Кожны з нас, дарагія браты і сёстры, прагне радасці ў жыцці, прагне быць шчаслівым, бо для гэтага мы створаны. І пэўна не знойдзецца чалавека, які б сказаў, што ён не хоча быць шчаслівым, не хоча быць радасным. Але паўнату радасці мы можам дасягнуць толькі тады, калі спазнаем Езуса Хрыста, калі прымем Яго ў сваё жыццё. І сёння, гледзячы на Яна, мы павінны задаць сабе пытанне, ці можам мы так полюбіць Езуса, як Яго полюбіў Ён? Ці наша сувязь з Христом настолькі глыбокая, каб наше жыццё стало сведчаннем гэтай любові для іншых? Святы Ян не быў чалавекам закрытым у сабе, але быў апосталам, які поўны любові да іншых перадаваў далей тое, што сам атрымаў. Любоў, якая сыходзіць з нябёса, павінна весці нас да справаў міласэрнасці, да великодушнасці, самааддачы дзеля добра іншых. Папа Францішак у сваіх прамовах шмат разоў гаворыць пра любоў і разглядае любоў як цэнтральны элемент хрысціянскага жыцця. Для яго любоў гэта не толькі пачуццё, але перш за ўсё гэта выбар, які выяўляецца ў дзеяннях, у тым, як мы ставімся да іншых, у нашай гатоўнасці ахвяраваць сябе.
Папа неодноразово подкресливает, что любовь до Бога и любовь до ближнего непорывно звязаны между собой. У своей энциклицы «Lumen Fidei» он пишет: «Любовь – это не только почуття, але перш за все рішення, дар і вибір, який має свій початок у Богу». Дорогие, любовь до Бога и любовь до ближнего – это неотъемные речи. И в своих гамилиях Папа Францишек часто узгадывает, что любовь менавіта з'является шляхом до святости. Святые – это люди, которые полностью жили любовью. Папа каже, любовь – это не только великие жесты, але и маленькие жесты нашего щоденного життя, які показують, що наше серце з'єднане з Богом. Святкування Божого народження сприяє прийняттю Христа у наше серце. У часі Божого народження углядаємося у Боже дитятка. Хто з нас боїться маленькое дитяті? Ніхто. Дитятка, вигляд дитяті, наоборот, завсюди радує, умиляє наше серце. І наш Пан прийшов у світ, каб зробити нашу радость повною, каб розвіяти темру нашого життя і внести в його світло, каб у наших серцях була надія, що то, що дренне, що тяжке, однойче скончиться. Будем вірити, що той, хто сподівається на Христа, врешті-решт не буде розчарований. І він прийде туди, де більше нема ні покут, ні болю, ні сльоз. Іди праз життя, праз щоденність з Єсусом, і ти не будеш розчарований, і твоя радость буде повною. Амінь. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца нароженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, а вот для Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийти в хвале, судить живых и померлых, и по володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца и Сына походить, якому разом з Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в единый святый католический апостольский костел, вызнаю единый крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Odznaczając uroczystość świętego Jana, apostola i ewangelista, prosim u Всемогутного Boga. Молимся за костел святых, как показывал всему свету дорогу до правды, якою является наш Пан, Єсус Христос, а так само з вірою служив в справі збавлення світу і чоловіка. Пане, просим Тебя,
за отця святого Франтішка, біскупів святоров, яка посвячена світлом Духа Святого, наближали людей до Бога. Пане, проситься Молимся за нашу парафіяльну супольність. Збережи її у Твоїй безконцій любові, як вона була справною Божою сім'єю, а так само місцем духовного зросту віри, надії і любові. Пане, проситься Молимося за святоров, які несуть своє служення у нашій парафії. Нехай добрий Бог умацовує їх на шляху покликання, одарує своїми дарами, як були соправдними прикладами віри для кожного чоловіка. Пане, проситься Молимся за померлых, как Бог оказал им свою милосердность и дозволил пребывать в Владарстве Небесном. Пане, проситься Молимося за нас, присутних простори Пана, як ми, згодні з закликом святого Яна Євангеліста, любили один одного і таким чином виконували закон Христа. Пане, проситься Боже, вислухай просьби, які у день святого Яна, апостола і Євангеліста до Тебе узносить Твой вірний народ. Праз Христа Пана нашого. Амінь.
Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме окраду з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Усемогутний Боже, святі ахвярне дари, які ми Тобі приносим, и учини, как мы прозудела Евхаристичной гостине глубей познали таямницы спрадвечного слова, и обвешенные святому апостолу Яну на опошней вечери, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И духом Твоим. Угору серцеві. Узосим і до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Однак это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён нябачнае спрадвечнае слово з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе. Народжаны перад вякамі пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў, каб аднавіць усё стварэнне, а загубленае чалавецтва паклікаць на нябес, да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснай моцаю Духа Святого Ты ўсё оживляеш і освячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшы дзень, калі благословленая Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Освяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў.
Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престя в хвале. Panie, wspominajući zbawczую muku Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne воскресение w niebowszeszcze i czekajući Jego drugiego przyjścia, z podziaką składajem Tobie w эту живую i świętую ofiarу. Uzgań prosim na dar Twojego Kościoła i przyjmij Jego jak ofiarу, jaką Ty pożadał być miłościwym. Дозволь ко мной, узмоцненное телом и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Ён сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы змогли отримать спадщину з вибранниками Твоими, найперш на святейшей Панной Богородице Марии, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми про заступництво яких мы сподеемся на Твою неостомную допомогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзеемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полной удячности осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, яку так и на земли. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи,
и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру ягоную. Аминь. Я не вартый, как Ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет поздоровлена душа моя. Слово сталося телом и поселилося між нами, и с полноты ягольной мы все приняли. Над землею дрестай, Божий ангел летал, пастушкам Вифлеемским дивную речь сказал. Царство правды не той, что в золоте, а в пастушьем хлебу, жолобенем пригожены аксамитами, клажа в разку дитя споведание. Над яслями вы над колыскою непогрешная дева, чистая, вечная, юная и пригожая, Богородица, Матерь Божия. И пошли люди к Иям, благословенный час, поклониться Мессии, как выводил он нас. Сердце правды не той, что в золоте, а в пастушьем хлебу, жолобенем пригожены аксамитами, клажа братску дитя споведание.
свяни над колыскою небо, грешная дева, чистая, вечная, юная и пригожая, Богородица, Матерь Божия. Поклонитесь Сыну, когда зягнуть не грез. Царство правды один, Господь Иисус Христос. Царство правды не той, что в золоте, а в пастушьем пялу, ужонами не привоженным отцами, кажа братця сповідає. Над яслями вы над колыскою неба, грешная дева, чистая, вечная, юная и пригожая, Богородица, Матерь Божия. Молимся. Ласкавый Ойча, святый апостол Иоанн обвещал таямницу слова, якое стало телом для нашего збавления. Про святую харистичную ахвяру учини,
каб заўсёды прабываў паміж намі Христус, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Аж на душы пасвятлела. Пасля ўдзелу такой прыгожай урачыстасці вельмі сардэчна хацеў бы падзякаваць напрыканцы нашай парафіяльнай урачыстасці ўсім, хто сваёй прысутнасцю, сваім словам, сваім удзелам зарганізаваў яе, прычыніўся да таго, каб яна была такой прыгожай. Дзякую сардэчна перш за ўсё айцу Сергею за тое, што ўзначаліў, за тое, што скіраваў да нас слова, чарговы раз прыпомніў, што шляхам да святасці з'яўляецца шлях любові, каб гэтыя словы мы памяталі, сапраўды наследуючы нашага заступніка святога апекуна парафіі заўсёды гэтымі словамі кіраваліся ў нашым жыцці. Дзякую таксама айцам, святарам за вашу прысутнасць, за ахвяру гэтай святой імшы. Дзякую ксяндзу Ал'егу, ксяндзу Владзіміру, которые ад самага рання, як добрыя гаспадыні, завіхаліся каля кухні, каля стала. Вот теперь же треба святару накормить, а там уже все приготовано. Сестры наши в делегации, у Польши и в Италии, тому яны приняли на себе этот обовязок добрые господыни, добрых господаров приготовать стол. Вельми сердечно дякую. Дякую нашему хору, Фата, за ваш пригожий спев, за сапраўды тую пригожосць і таленты, якімі вы дзеліцеся, якімі служыце нашай парафіі. Вельми сердечно дякую таксама літургічнай службы алтара, за такое прыгожае служэнне каля алтара, і гэта знак любові да Пана Бога, прысутнага ў Эўхарыстыі. Усім вам за вашу прысутнасць, за вашыя малітвы. Дзякую таксама нашым карэспандэнтам Ян Бай, которые робяць эту трансляцыю, і ва ўсіх кутках свету можна злучыцца з намі і разам маліцца. Паводле традыцыі урачыстасць у свята святого Яна Евангеліста мы благословляем вино. Гэтае вино прынимаем як лякарства з вялікай удзячнасцю, з малітваю і з просьбай, каб добры Бог бараніў нас ад атруты. Атрутай з'яўляецца зло і грэх, каб мы заўсёды прынимаючы з верай гэтае вино маліліся і памяталі, што толькі ў Богу наш паратунак. Ганыя дзеці і дарослыя паблагаслаўляць цяпер вино і будуць вино каштаваць, а мы што будзем рабіць? Что робить? Тоже каштовать. Алкоголь не для детей, а алкоголь не для детей. Есть еще лепшее лекарство для детей, полезете, там есть мешок. Он уже почти пусты, але напевно святый його ніяк там наповнить, там после святой вже запрошаю до этого мешка, нехто там нечто для себе, для детей, конечно, запрошаю. Просим теперь, шановный отче, благословить вино и уделить нам благословение отпустовое. Нехай добрый Бог так само усе тыя наши интенции, которые мы сегодня принесли, маем магчымасць ласку отпусту атрымаць, пасля благословения, пасля прокопения помолимся за яшчэ у интенциях Айца Святого, каб мы могли отпусту атрымаць за себе, альбо так само за наших близких по миру. Со своего боку хочу шчыра подякаваць вашему пробовищу ксяндзу Андрею. Ён якраз у нас абвяшчаў рэкалекцыі адвентавай у нашай парафіі ў Мінску, таму была таксама магчымасць паабщацца, пазнаёміцца бліжэй, і таксама запрасіў не толькі мяне, але усю нашу супольнасць мінскую кармілі. Думаю, амаль 100% яшчэ адзін даедзе пасля імшы, таму што у нас таксама ёсць імша вечарам. Так разрекламовали кухню, то мы ведаем, уже не один раз были. Дякую щиро за ваше теплое сердце, за открытость, за то, что могли разом с вами пережить эту чудовную урочистость святого Яна Евангелиста. Примите, буду освячу вино и уделю благословением. Паводле традыцыі святы Ян благословіў келіх, у якім было атручанае віно, і такім чынам ачысціў яго ад атруты. Атрута – гэта сімвал ненавісці. Таму віно святого Яна няхай заахвочвае нас да ўзаемнай любові, да якой асабліва заклікаў гэты апостал. Просім о благословленні прынесенага віна, каб яно нагадвала нам аб тым, што мы павінны ўзрастаць ва ўзаемнай любові, тому что Бог есть любовь. Благословленный Ты, Пане Боже сусвету, бо дякуючи Твоей добрині мы отрымали вино, плод виноградной лозы и працы рук людских, Твой единородный Сын,
а наш Пан Jezus Chrystus выбрał вино як знак нового заповету. Просим Тебе, благослови это вино и про заступництво святого Яна Евангелиста заховай нас от усялякой небеспеки, одари нас взаимной любовью и да поможи нам жить у спокое и згоде. Праз Христа Пана нашего. Amen. Ой, посмакує вино, то буде гаудете, бо гаудете, радуйтесь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите с упокою Христа. Дякуємо Пану Богу. Święty Archaniole Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, силу пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по світі. Amen. Najświętейшее серце Jezusa, Змилуйся над нами, беззаганное серце Марии, будь нашим порятунком. Święty Archaniole Michale, Молися за нас, Święty Janie, молися за нас.